Прывітанне, сябры. І зноў я пачынаю казкі падабайкі адзін, а Чычы няма. Я ёсць. Як гэта? Чычы, о, Чычы! А мяне няма. Ну як гэта, ты ёсць, ці тебе няма? Вось так, шукай мяне. І зноў твае хітрыкі. Ну так, але знайдзі мяне ўжо. Хутчэй будзем чытаць казку далей. Ведаю. Тукі-тукі, ты там, за цацкамі на канапе. Угадаў. Ку-ку, салютик, букетик. А чытаць мы будзем працяг казкі? Доктор Дулітл і яго звяры. Так, цудоўнага англійскага пісьменніка Хью Лофтінга. Гэта гісторыя пра самага добрага доктара. Ён яшчэ разумее мову звяроў. Самыя верныя яго сябры качаня Кракра, сабака Гау-Гау, Парася Хру-Хру, сава Ух-Ух. папугай Хаполі, кракадзіл Кро-Кро. І вядома ж я. Толькі ў гэтай казцы мяне Чучу клічуць. Так, і ўся гэта суполка дружна жыла ў маленькім дамку доктара ў горадзе Луштаун-Балатвіль. Працавалі, абедалі, адпачывалі, весяліліся, расказвалі гісторыі. Аднойчы, гэта было ўжо зімой, яны сядзелі ля агню і слухалі чарговую гісторыю. За акном мяла завея. Сняжынкі мітусіліся ў паветры, нібы чарада рыбак, што ратуюцца ад акул. У гэтым снегавым кружляне нічога нельга было разгледзець. Раптам сабачка Гау-Гау насцярожыўся. Гэта была сабачка-дзяўчынка, таму будзем гаварыць пра яе. Яна. Добра. Ціха, сказала Гау-Гау. Нехта стукае ў акно. Сава Ух-Ух выслізнула ў адчыненую фортку і адразу знікла ў снегавой куламесе, нібы патанула ў ёй. Усе сцішыліся, чакаючы, а праз хвіліну сава вярнулася таксама праз фортку. Яна ляцела неяк бокам, адным крылом прыціскаючы да грудзей пухнаты камячок. Так, а я выхапіла гэты камячок у савы. І што ж гэта было? Ластаўка замёрзла вельмі. Бедачына. Доктор Дулітл стаў адаграваць ластаўку сваім дыханнем. Паступова дзюбка птушкі адтала, пёркі выпрасталіся. Нарэшце яна зусім ачуняла, страсянулася і дзюбай выцягнула з-пад крыла скручаны ў рурку ліст. Доктар разгарнуў яго і прачытаў: горад Луштаун-Балатвіль. Знакамітаму звярынаму доктару Дэдэ. У Афрыку, доктар, кіруйце шпарчэй. Няшчасных звяроў уратуйце хутчэй. На нас, бедных малпаў, напала ліхая, хвароба зусім нечаканая злая. І малпаў краіна ўся пакутуе, бо тыдні са два ўжо немач лютуе. Немач, закричала я. Ніколі не чула про такого звера. Бедная моя стрыечная тётя, няшчасныя мои афрыканскія сваякі. Доктор Дэдэ, як же нам уратаваць іх? Не хвалюйцеся, сказаў доктор Дулітл. Я ведаю, як адолець любую незразумелую немач. Трэба даць ёй імя, і яна адразу ператворыцца ў зразумелую хваробу. Ад усялякай зразумелай хваробы ёсць лекі. А пасля гэтага доктор Дулітл раптам зрабіўся вельмі сумны, вось такі. Ой, Чычы, а чаму? Таму што Афрыка далёка, пеша да яе вельмі доўга. Ну так, а малпачкам жа патрэбная хуткая дапамога. Але тут ён узгадаў пра свайго знаёмага капітана, у якога быў карабель. Доктар папрасіў пазычыць яго, і капітан з радасцю згадзіўся. О, выдатна! І вось надышоў даўгачаканы час. Карабель выйшаў у адкрытае мора, папугай Хаполі успырхнула на самую высокую мачту і заспявала. Гукаюць смелых маракоў далёкія краі, ля афрыканскіх берагоў мы кінем якары. Апякае нас пажарам афрыканская Сахара. Ара, ды ў Сахары тут і там жывецца весела звярам. На беразе над хвалямі, амаль кранаючы іх сівыя макушкі, вілася ластаўка. Яна ўпэўнена імкнулася наперад, паказваючы мараплаўцам шлях у неабсяжным моры. Здавалася, сяброў чакае ўдалая і прыемная падарожжа. Ды дзе там? Мы нават не ўяўлялі, якія неймаверна жудасныя, і пры гэтым цудоўныя прыгоды нас чакаюць. А якія? Алесь, ну кніжка ж у цябе, чытай і пра ўсё даведаешся. Вялікае плаванне.
10 дзён і 10 начэй плылі яны па бязмежным і верлівым моры. З кожным днём рабілася ўсё цяплей і цяплей. Таму што Афрыка набліжалася. Так, гарачыя промні сонца распалілі палубу, як патэльню. Кракадзіл Крокро раскашаваў. «Эй, сонейка!» – крычаў ён, «паддай пары!» Малпачка Чучу таксама радавалася. Так, я ж таксама люблю, калі цёпленька. Яркае пер'е папугаіхі Полі зіхацела і перабліскала на сонцы. Яна нібы святочна прыбралася перад сустрэчай з роднай Афрыкай. Затое неабвыклыя да спякоты астатнія звяры проста не находзілі сабе месца. Сабачка Гаў-Гаў, высалапіўшы язык, цягалася з кутка ў куток за ценем, які хутка перасоўваўся па палубе. Парася Хру-Хру схавалася за бочкай з ліманадам і паціху глактала салодкую шыпучую вадзічку. Сава Ухух абмахвалася крыламі, як веерам, толькі качаня Кракра, мусіць, не вельмі журылася. Нырцавала ў ваду з аднаго борту, праплывала пад кілем і карабля і вынырвала з другога боку. Раптам парася Хру-Хру крыкнула: «Глядзіце, глядзіце, фонтан на моры плыве!» «Люблю купацца ў фонтане», – узрадавалася качаня Кракра. І ўжо сабралася даць нырца ў ваду, як яго ухапіў за хвост кракадзіл Крокро. Ухапіў асцярожна, ні адно пёрка не пашкодзіў і прамырмытаў: «Га-га-га». Калі качаня вырвалася, кракадзіл гыркнуў ва ўсю пашчу: «Не смей нырцаваць, гэта кіт, а не фонтан». І сапраўды, над вадой ля самага борту з'явілася гіганцкая, велічынёй, мусіць, з дом галава кіта з малюсенькімі цікаўнымі вочкамі. «Наперадзе вас чакае моцная плынь. Яна пацягне ваш карабель у бок ад Афрыкі». «Што ж рабіць?» – разгубіўся доктар Дулітл. «Нам нельга спазняцца». «Я вам дапамагу», – сказаў кіт. Ён паднырнуў пад карабель, прыўзняў яго над вадой і хутка рушыў упоперак плыні. Небяспека мінула. Сябры паплылі далей, а кіт крыкнуў ім наўздагон у добры час. І тут данёсся свіст, пранізлівы і доўгі. «Чуеце?» – насцярожылася малпачка Чычы. «Нехта кліча нас». Так, я іх першая пачула. Ага. І хутка карабель атачыла чарада дэльфінаў. Дэльфіны ж размаўляюць свіст. Ого, менавіта так. Рады пазнаёміцца са звярыным доктарам. Вітанкі ад нас малпам. І калі мы спатрэбімся, проста свішчыце грамчэй. І дэльфіны паплылі. Вечаровыя прыцемкі ахінулі карабель. Усе палеглі спаць. Але ўначы раптам данёсся неймаверны грукат. Мора счарнела, ашчэрылася хвалямі, як раз'яўленымі пашчамі велізарных цмокаў. Хмары нагрузлымі коўдрамі віселі на вершалінах мачтаў. Маланкі нібы праціналі паружавелыя ў іхнім святле ветрысь. Да жудасці было страшна. «Хутчэй, хутчэй, усе ўніз у трум!» – камандаваў доктар Дулітл і сачыў, каб усе зверы пахаваліся. Моцны штуршок ветру сарваў з яго галавы цыліндр і панёс у марскую бездань. «Трэба паглядзець, што здарылася», – сказала Полі. Я уміг, адгукнулася качаня і скочыла за борт. Хутка яно вынырнула, засмучанае і разгубленае. Я паднырнула пад самае дно карабля. Здаецца, мы заселі на рыфе. Там такая прабоіна, што доўга карабель не ўтрымаецца. Трэба ратавацца. «Калі мы трапілі на рыф, значыць, бераг блізка», – змеркавала папугаіха Полі. Тым часам мора супакоілася. І аказалася, што бераг сапраўды быў зусім побач. Проста да вады падступалі рады высокіх пальмаў. Хутка ўсе шчасліва апынуліся на беразе. «Так», – сказаў доктар Дулітл, – «засталіся мы без карабля, а я да таго ж згубіў цыліндр».
А што там гайдаецца на хвалях, крыкнула качаня Кра-Кра. І якая радасць, гэта аказаўся перавернуты цыліндр доктара Дулітла. Качаня ўжо хацела падчапіць яго дзюбай, як заўважыла знутры нешта белае і жывое. Это ты, Кра-Кра! Ура! Я уратаваная! І на край цыліндра выскочыла маленькая белая мышка. «Як ты сюды трапіла?» – спытала качаня. Мышка збянтэжана піскнула. А я таксама хацела ў Афрыку і таемна у скрыні з сухімі скаржамі прабралася на карабель. А калі пачаўся шторм, я апынулася за бортам. І тут побач са мной у мора зваліўся цыліндр доктара Дулітла. Вось ён мяне і ўратаваў. І як жа ўзрадаваўся доктар Дулітл свайму цыліндру, нават не разлаваўся на белую мышку за непаслушэнства. Ён тут жа нацягнуў яго на галаву і самавіта прайшоўся пад пальмай. Але Афрыка! Нечакана гучна прамовіў доктар Дулітл. Дзе ж Афрыка? Няўжо мы так і не трапім у Афрыку? Кракадзіл Кро-Кро, які ўжо даўно забраўся ў ваду, сказаў: «Мне зараз гэтак жа добра, як у дзяцінстве. Можа, гэта і ёсць Афрыка?» Папугаіха Поллі рассунула крывой дзюбай галіны пальмы і сказала: «Смак гэтых пладоў нагадвае мне тыя, што я ела ў юнацтве. Можа, гэта і ёсць Афрыка?» А малпачка Чучу, што весела гайдалася на гнуткай ліяне, крыкнула: «Дзе можна яшчэ так здорава гайдацца, як не ў Афрыцы? Гэта, напэўна, Афрыка!» «Калі так, то мы павінны пачаць пошукі краіны малпаў», – сказаў доктар Дулітл і пакрочыў у глыб зялёнага, густога, шчабяткога гушчару. За ім сабачка Гаў-Гаў, парася Хру-Хру, кракадзіл Кро-Кро, сава Ух-Ух, малпачка Чучу, папугаіха Полі і ззаду ад усіх трухала маленечкая белая мышка. Ужо з самай глыбіні джунгляў ветрык, што ляцеў да мора, прынёс словы песенькі папугаіхі Поллі. Жирафы і жирафіцы гуляюць вздоўж па Афрыцы, а тоўсты носарог дык хрочыць папярок. Па неабсяжнай Афрыцы гуляйце без дарог і ўздоўж, і папярок. Ну вось, на сёння ўсё. У наступны раз вы даведаецеся, ці знайшоў доктар Дулітл і яго сябры краіну малпаў. І што здарылася на шляху? Праверце толькі, ці падпісаныя вы на казкі падабайкі добрага канала. Калі яшчэ не, хутчэй цісніце на шыльдачку «Падпісацца» і стаўляйце нам паболей падабаек. 100 мільёнаў хочу! Не зашмат. Не, хочу 100 мільёнаў. Каментары ды малюткі дасылайце нам па адресах, што ёсць пад нашым відэо. А з вами былі малпачка Чычы І беларускі казачнік Алесь. Бывайце! Да сустрэчы! Чы-чы!